Грып – одно з самых распаўсюджаных інфекцыйных захворванняў. Штогадовая кампанія па вакцынацыі супраць гэтай хваробы накіравана на прадухіленне негатыўных наступстваў грыпу. Сёлета ў Брэсце і Брэсцкім раёне плануецца прышчапіць не менш за 40% насельніцтва. Это примерно 148 тысяч человек. За счет республиканского бюджета будет привито 13%, за счет местного бюджета 19% и 8% за счет средств предприятий, организаций и граждан. Это где-то составит около 30 тысяч человек. На бясплатнай аснове будуць прышчапляць вакцыны расійскай вытворчасці «Гриппол Плюс». Для вакцынацыі на платнай аснове могуць быць даступны вакцыны французскай і галандскай вытворчасці. Лічыцца, што ўсе яны бяспечныя і ўтрымліваюць актуальныя штамы вірусу для цяперашняга эпідсезону. У першую чаргу прышчапляцца рэкамендуюць дзецям, цяжарным жанчынам, пажылым людзям і, канешне, медыкам. Прививаюсь ежегодно уже на протяжении 10 лет. И дочку свою с 5-летнего возраста прививаю. И начала прививаться, и продолжаю, потому что вижу эффективность прививки. То есть в этот период, когда на самом деле рост заболеваемости ОРВИ и гриппом, да, вот с октября по март особенно, после прививки на самом деле меньше употребления и лекарств, и по ребенку, и по себе, как бы, и на больничные, вот с учетом с 5-летнего возраста, ходила, наверное, за этот промежуток только один раз с ребенком. Бо на працягу 2-3 тыдняў пасля вакцынацыі фарміруецца ахоўны ўзровень антыцелаў супраць вірусаў грыпу, які забяспечвае абарону ад захворвання на грып да 9 месяцаў. Анастасія Цукун, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».